Хто стварыў першую ў свеце сябешку? Я маю на ўвазе самае старажытнае селфі, ці, калі карыстацца мовай гісторыі мастацтва, аўтапартрэт. Ці не першым значным прыкладам можна вывучыць мяркуемы аўтапартрэт Ванейка, аднаго з самых вядомых мастакоў паўночнага адраджэння. Уявіце сабе, гэтага мужчыну ў тюрбане ён пісаў за паўстагоддзя да з'яўлення знакамітых італьянцаў. Ну, то бок да Вінчы, Мікеланджела, Рафаэля. Дарэчы, далей, калі я буду ўзгадваць гэтых тытанаў італьянскага адраджэння, буду называць іх чарапашкамі ніндзя. Чаму? Пэўна, разумееце. Але ад гэтых самых чарапашак аўтапартрэтаў амаль не засталося. Напрыклад, жывапіснае селфі Рафаэля знікла ў пажары 1734 года, калі згарэў каралеўскі палац у Мадрыдзе. Толькі ўявіце, тады загінула больш за 500 твораў мастацтва і частка каралеўскай скарбніцы. Самыя знакамітыя сябешкі той эпохі былі зроблены Дюрерам, сусветна вядомым нямецкім мастаком пачатку 16 стагоддзя. Ён сябе маляваў яшчэ падлеткам, вось тут яму 13, а агулам захавалася больш за тузін твораў, дзе ён напісаў самога сабе. У 1498 ён намаляваў сабе як ікону стылю у модным італьянскім строі і з накладнымі падфарбаванымі валасамі. А праз 2 гады увогуле выявіў сябе як Хрыста. Моцны стейтмент, кажу я вам. Але тэма сёння шырэйшая за селфі. Я распавядаю аб эвалюцыі партрэта ў жывапісе. І асноўнымі героямі і замоўшчыкамі партрэта былі ўсё ж палітычныя лідары. Ці не самым выбітным партрэтам 16 стагоддзя можна назваць вось гэты конскі партрэт Карла I іспанскага. Пензля Тіцыяна Вічэліо. Конскім, як вы пэўна зразумелі, я называю яго з 2 чыннікаў. Па-першае, партрэт вялікага памеру, ну і па-другое, кароль выяўлены на кані. Тут ён суцэльная сумесь выбітнага ваяра і моцнага палітычнага лідара. Сярод беларускіх твораў падобнага кшталту можна ўзгадаць партрэт Юрыя Радзівіла з мастацкага нацыянальнага. Такім чынам, глядзіце, спачатку парадны партрэт выяўляў мадэль праз рыцарскія ды ваенныя характарыстыкі, але пасля стаў больш свецкім, нават прыдворным. Вось, да прыкладу, партрэт Людовіка XIV, працы Гіацынта Рэго. Меч у яго ўсё яшчэ прысутнічае, але ўявіць сабе, што гэты строй для баявых дзеянняў ужо немагчыма. У гэтым кароль танчыў. Дарэчы, Людовік лічыўся вельмі таленавітым танцорам. Правіў доўга і менавіта пры ім адбудавалі Версаль. Палац пад Парыжам, назва якога стала агульным імём для чагосьці неверагодна раскошнага. Ну а Францыя ў тыя часы пераўтварылася ў самую моцную краіну Еўропы. Сармацкія партрэты беларускай шляхты таксама часам пісаліся на еўрапейскі манер, больш свецкімі, што, канешне ж, выклікала незадаволенасць старэйшага пакалення ці проста больш кансерватыўна настроеных шляхцюкоў. У нашыя часы такога не было, моладзь сапсавалася. Ну і вось гэтак далей. А насамрэч, цягам 17 стагоддзя з'явіўся новы тып партрэта, буржуазны. Спачатку ў Нідерландах, дзе галандцы здолелі вытрымаць навалу магутнай іспанскай імперыі цягам 80гадовай вайны і здабыць палітычную незалежнасць. Новы буржуазны партрэт замаўляў не арыстакрат і не рыцар, але рамеснік, камерсант, гараджанін, што сваёй працай дасягнуў дабрабыту і нават змог сабе дазволіць такую раскошу, як асабісты партрэт. Прытым пензля значнага майстра, напрыклад, Рэмбранта ці вось Хальса. У 18 стагоддзе будзе развівацца новая штука, якую пасля пачнуць называць эпохай асветніцтва. Развіццё навукаў, паштовыя службы, новыя тыпы караблёў, абсерваторый і, зрэшты, маё улюбёнае, пачнуць з'яўляцца музеі.
А буржуазны тып партрэта распаўсюдзіцца шырэй па Еўропе. І ў ім ужо будуць важнымі не выява герба і гісторыя роду, а атрыбуты прафесійнай дзейнасці, персанальныя рысы твару і пэўная псіхалагічная глыбіня. У 19 стагоддзі сфармулюецца рамантызм, узнікне мода на герояў. Гаспар Давід Фрыдрых прыдумае від ад трэцяй асобы, зусім як і ў камп'ютарных гульнях кшталту Ведзьмака ці Фортнайту. Паэты, як тагачасныя рок-зоркі, праз аднаго будуць выяўлены, што твой герой анімэ. Вось Байрон, вось Пушкін, а вось Адам Міцкевіч на скале Аюдах. Дарэчы, гэты апошні партрэт захоўваецца ў Нацыянальным музеі ў Варшаве, а напісаны ён выбітным беларускім мастаком Валенціем Ваньковічам. У Менску можна наведаць утульны музей «Дом Ваньковічаў», а ў галерэі «Арт-Беларусь» выстаўлены іншы партрэт працы мастака, выява ягонага сябра Томаша Зана. Рамантычны партрэт будзе засяроджаны ўжо не на знешніх праявах, а на асобе, характары мадэлі, ну і, канешне ж, вось гэтым геніяльным вайбе, спецыфічнай істоты, чалавека, які бачыць сусвет не такім, як іншыя, і гатовы памерці за сваю праўду. І толькі калі ён зрэшты гэта зробіць, мы зразумеем, якога героя і генія мы страцілі. І ён пачне жыць у вечнасці, унутры культуры і нашай памяці. Але у 19 стагоддзі адбылося страшнае, жудаснае, вусцішнае. У жывапіснага партрэту ў сярэдзіне стагоддзя з'явіўся моцны канкурэнт. Фатаграфія. Яна ўвогуле паўплывае на тое, што адбылося з выяўленчым мастацтвам. Бо як можна супернічаць з тым, хто робіць амаль тое самае, што і ты, але хутчэй, лепш і самае страшнае, значна танней. І партрэт стаў змяняцца разам з новымі стылямі мастацтва. Сфармуляваўся рэалізм, які даволі хутка змяніўся імпрэсіянізмам. А пасля пайшло як з рога, я не ведаю, з якога ўсяго многа. Фавізм, кубізм, экспрэсіянізм, сюррэалізм і іншыя шматлікія стылі, якія будуць шукаць новыя спосабы адлюстраваць тую складаную, унікальную істоту, якой з'яўляецца кожны чалавек. Вы, я і ўсе, хто нас атачаюць. У беларускім мастацтве 20 стагоддзя было створана шмат партрэтаў. Але я б хацеў асабліва вылучыць два. Первы – партрэт Шагала, напісаны Юдалем Пэнам, ягоным першым настаўнікам. Ну і, канешне ж, Еву Хаіма Суціна. Партрэт Шагала захоўваецца ў Нацыянальным мастацкім музеі ў Менску. А Ева назаўсёды ў маім сэрцы. Чаму асабістая размова? Дарэчы, а у вас ёсць улюбёны партрэт? Напішыце ў каментарах. Ну і падпісвайцеся на канал. Наперадзе яшчэ шмат цікавостак і тайнаў. А з вамі быў Мікіта Моніч. Пока-пока.